Любчанцам. Не прадчувалася ў той дзень бяды. Любчанцы мірна ў полі працавалі, наўкол квітнелі белізной сады, дзе карпатліва пчолкі шчаравалі. І раптам, быццам гром з нябёс, варожы ў вёску наляцеў абоз. З забойцы мужикоў з палёў сабралі і ў ток Станкевічаў загналі. Апанаваў вяскоўцаў страх, жанчыны з дзеткамі схаваліся ў дамах. Толькі для ворага то не служыла перашкодай, бо забіваць людзей было ім асалодай. Эсэсаўцы і паліцэйскі ўзвод, калі ў пчалярню заганялі ўвесь народ, аўчаркі іхнія людзей рвалі, а каты тыя толькі рагаталі. Пасля злачынцы дзверы зачынілі, бензінам сцены аблілі і запалілі. У жудасных пакутах людзі смерць прынялі. Ну а забойцы на касцях іх танцавалі. Сёння пануе ў Любчы цішыня. Не адбудавалася яна наноў, бо вырваўся адзін з таго агню, але сюды ён болей не прыйшоў.